Літва правяла адну з самых маштабных спецаперацыяў апошняга часу супраць кантрабанды цыгарэт з Беларусі. Праваахоўнікі ліквідавалі арганізаваную групоўку, якая выкарыстоўвала метэаралагічныя паветраныя шары, каб незаконна перакідаць тытунь праз мяжу. Паводле літоўскіх медыяў у аперацыі ўдзельнічалі больш за 140 працаўнікоў розных службаў. Усяго затрымалі 21 асобу. Следства лічыць, што групоўка дзейнічала вельмі арганізавана і з высокім узроўнем канспірацыі. Падчас больш як 80 ператрусаў сілавікі выявілі цыгареты з Беларусі, GPS-прылады, сім-карты, сродкі сувязі і сачэння, а таксама агнястрэльную зброю. Канфіскавалі і дарагую маёмасць, у тым ліку аўтамабілі на суму каля 720 тысяч еўраў. Улады азначаюць, што гэткая дзейнасць не толькі падрывала эканоміку краіны, але і стварала рызыкі для нацыянальнай бяспекі. У Літве працягваецца рэжым надзвычайнай сітуацыі з прычыны метэазондаў з кантрабандай, якія ляцяць з Беларусі.